Wow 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 Петцан жыве на хутары з прыгожым садам, паветкай з дровамі, майстэрнай і куратнікам з дзясякам курэй. Таксамаму пцана ёсць коцікт фіндус. Калі яму больш няма чым заняцца, фіндус дражніць дыганяю курэй. Куры найлепшыя сябраўкі індуса ну вядома, калі не лічыць пецэна. Аднойчы пцан прыцягнуў на двор вялікую кардонную скрыню і зайшоў з ёй да курэй. Лепш той за агароджый фіндус папярэдзіў ён. Пэцан адчыніў скрыню і адтуль вылецела штосьці вялікае дыуддое. Закрычча спалоаны фіндус. — Не бойся, маленькі, гэта ж певень. Глянь! супакуюіў яго пэцн.Цяпер ён будзе жыць з намі. Ён будзе жыць з намі. На что Курэй не хапае! — абурыўся фіндус. Густаусон хацеў зварыць з яго соп. А мне стало шкадан, боу таму я забраў яго да нас, патлумачыў пцн. Куры будуць проста шчаслівыя, вось пабачыш

что камусьці можешь спатрэбиться нейкийень напрыклад ніколі аніводной секунды у жыцці не быў патрэбны не які там певень не тебе вядома не сгадзіился паэцн але вось гэтым бестолковым паненкам патрэбен хтосьці хто прыглядаў за імі еш запярэчыла прылан Калі хто тут і бесталлковы па ды гэта ты А певень нам патрэбны зу для гэтага І тут певень за кукарэкаў. Поцны прыгожы голос Паумалі куры і пецан. Як жалезом па шклу! подумаў коцік фіндус. П Прыгожакукарэкае, сказаў Пцан. Думаю, трэба назваць яго Ісі У гонар спевака Юсі Б'йорлінга. Не трэба яго ніяк называть, — прыбурчаў надзьмуты фіндус. Куры пляскалі ў крылы ды з цікаўнасцю таўкліся вакол пеўня. Той заважнічаў, вы прастаўся ды пра кукарэкаў яшчэ раз. Глянь, які ён прыгожы, калі красуецца вось так перад нашымі курамі, — заўважыў пэцан, такі ганарлівы, проста як певень. Uh -huh. Прыгажу пераражжніў фіндус Семя хоце і крычыць занадта гучна Хайбужу сціхнуў. Певень пракока рэкаў яшчэ раз Ска захныкаў коцік што будзе ггла па не целый дзень У нас цяпер заўжды так будзе! - Ты хутка прывыкнш, — паспрабаваў супакоіць яго пэцын. Час ад часу прыемна паслухаць трохі спеваў. Іннакш у нас тут надта ціха. Злы і пакрыўджаны фіндус стаяў ды да глядзеў, як куры ходзяць следам за пеўнем. Той дзёў у зямлю ды да ўрачыста клікаў іх, калі знаходзіў, што з'есці. Быццам бы куры самі не маглі. Часам ён клікаў іх проста так, але здавалася, куры гэта не бянтэжыла. Яны ўсё дно былі задаволеныя. Бач пцан! Ён жа іх падманавае! прышипеў фіндус. Там жа няма ніякай еы. Гэтыя пеўни ўсе такія. Нельга ім давяраць. Адкуль ты ведаеш, якія бываюць пеўні. Ты ж іх раней ніколі не бачу. <мазыл> Мазыл> Гэта і так усе ведаюць, — прамармытаў коцік міннула колькі дзён. Нішто больш не радавала індуса. З таго часу, як у іх з’явіўся гэты певень, усё змянілася. Куры больш не хацелі гуляць з фіндусам, хаця ён так стараўся, прыдумваў розныя цікавыя забаўкі ды гульні. Напрыклад, спрабаваў дапамагчы курыцы Мюльфеі навучыцца лятаць. Фінндус паклаў дошку ў поперак тоўстага бердана. Атрымалася сапраўдная гушкалка. На той канец дошки, які ляжаў на зямлі, ён паклаў бутерброд, А сам заскочыў на галіну над другім канцом дошки. І вось калі Мюльфія залезла на гушкалку, каб пакаштаваць бутырброд,фіндус скочыў ні і бедная мюльфія катапультавалася ў паверах. Фус думаў, что гэта вельмі вясёлая гульня. Мюфе ж ніколі не ўзглядала так высока. Курыца просто мусіла быць задаволеная, але чамусьці не была. І вядома у гэтым быў вінаваты певень. Калі б ён не прыляцеў і не пачаў крычать на іннддуса абурацца ды праганяць яго, Мльфея дакладна б засмяялася і упадабала новую забавку. Так прынамсі лічыў коцік. І вось так вось было ўвесь час. Як толькі фіндус падыходзіў да курэй, Юсі адразу ж бег, каб яго прагнаць. А куры нават не спрабавалі абараняць беднага коціка. Наадварот, звычайна фіндус ганяў курэй гуляючыся, А вось Юсі ганяў коціка пасаапраўднаму, А калі доганяў, дык кляваў вельмі балюча і гэта было ўжо зусім не весела. Але самае горшае было ўсё-ткі кукарэканне. Певень пачынаў кукарэкаць яшчэ да таго, як прачнецца фіндус. І кукарэка раз-пораз амаль цэлы дзень! Пасля трох дзён фіндус падумаў, што хуткасць вар'яцее. Спачатку ён спрабаваў крычаць разам з пеўнем. Але <клёвля> ад гэтага цішэй не станавілася. Дфіндус паскідваў вялікую місу ў сенна крыўкі ад каструль, якія знайшоў, ды прыцягнуў місу ў сад. Як толькі певень заспяваў. Фінндус пачаў крычаць на ўсё горло, ды грукатаць на крукамі ў місе. Грукат атрымаўся, як мае быць. Але тут прыбеглі куры і пэццан і прымусілі яго сціха. Ці ж сам казаў, што ў нас было надта ціха! — крыкнуў фіндус. гэта несправядліва! Яму можна крычаць колькі захоча, а мне нават пагрука нельга! Певень ізноў пра кукарэкаў.ней! кричаў фіндус: Скажы яму пеццца, А то я ўцяку адсюль. І фіндус пабег у дом ды да ўскаракаўся на гарышча. там ён схаваўся ў сваю таемную скрыню ды да заціснуў вушы лапамі. Ён быў вельмі злы, засмучаны і не ведаў, што рабіць. А певень пра кукарэкаў яшчэ раз Цяпер ужо і пэцан засмуціўся. Фндус быў заўсёды сумны і ў кепскім настроі. Да таго ж пэцану таксама пачало здавацца, что певень кукарэкаў крыху зашмат. Стары думаў, что пеўні кукарэкаюць только час ад часу, А гэты певень нібы зваряцел і спяваў цэлы дзень. А калі яшчэ фіндус спрабаваў яго перакрычаць. Вечарам Ка куры пайшлі спать,фіндус выпаў са сваёй скрыінні. Спусціўся ў ніз. Д да выйшаў сад. Пануры ён уладкаваўся побач з пццанам на лаўцы под кустом Бэзу. Цяпер, калі ў іх з'явіўся Юсі, гэтыя вечаровыя хвіліны былі найлепшымі за ўвесь дзень. Толь коцік, пэцан і ластаўкі, якія ляталі над імі ў небе. Сядзеце вас так уцішыні ды да спакоім он жа не будзе пець зараз правдада промармотаў фіндус но «Ну не зараз жавуньяк тихо сказал пцн вечер сапраўды быў вельмі тихий толькі дзесьці далёка мыэла корова <звук> вы не вельмі ладзіце спеў няма Неасабліва А ён заўсёды будзе жыць з намі. Давай паспрабуем дамовіцца з ім яшчэ раз. <свят> Я попрашу ягольніку карэкаць так часта. Дастаткова будзе аднаго разу ў дзень, прапанаваў фіндус. Не. На гэта ён дакладна не пагозіцца. Але можа, просто трохі радзей. Паглядзім як будзе заўтра наступным ранкам пэтсон прывёў пеўню ў паветку з дровамі, каб спакойна ўсё абмеркаваць сам-насам. Ён сур'ёзна паглядзеў на юсі, а певень закукарэкаў так ажно абваліліся дровы Ты цудоўны певень! И ты вельмі добра спяваеш пачаў пэцан алеля справа ў тым что ты шчыра кажучы спяваеш за шмат мы не вытрымліваем сапраўдныя дарослыя пеўні спяваюць не ўвесь дзень а ад час ад часу я б таксама хацеў каб ты так спяваў бо інакш мне давядзецца вярнуць цябе хустауссанну Бевень цудоўна разумеў, што здарыцца, калі яго вернуць густаўсану, таму ён быў вымушаны пагадзіцца. Але каб паказаць пэцану, што нельга так проста камандндаваць пеўнямі, Юсі прапанаваў, што будзе спяваць роўна 5 хвілін, але кожную гадзіну. Пэтсанн згадзіўся. Пэцан павесіў на сценку курратніка гадзінні без зязюляй. Кожны раз, як зазюля высоўвалася са свайго дамка ды кукавала, пеўню таксама дазвалялася кукарэкаць. Юсій стаяў пад гадзіннікам нерухома. Глязеў на яго ды чакал. Куры расхваляваліся, бо падумалі, што і яны мусяць стаяць, ды незразумела навошта глядзець на гадзіннік. Нарэшце дверцы дамка расчыніліся, і певень пачаўкукарэкаць. Цэлых 5 хвілін Юсі спяваў несупынна і гучна. Куры занерваваліся, заквахталі, замітусіліся ды разбегаліся по двары. Пэцн залез у шафу ды зачыніў за сабой дзверы. Фінус схаваўся ў скрыні на гарышчы з подушкой на голове, ды заткнув ушы лапамі. І ось цэлы дзень! Кожную гадзіну певень спяваў свае законныя 5 хвілін. Часам 5 хвілін могуць цягнуцца вельмі доўга. Напрыканцы дня ўсе хадзілі ды да глядзелі на гадзіннік,ё навокал заціхала, калі набліжаўся час кукарэкаць. І тады ўсе разбягаліся дыхаваліся хто дзе мог, а певень заставаўся адзін ды чакаў, калі з'явіцца зязюля. А пятай певень стаміўся спяваць. Юсій не мог дачакацца, калі нарэшце прабе ш і ён пракукарэкае апошні раз і пойдзе спаць. Ён вельмі стараўся кукарэкаць як след і зусім асіб, таму а шотай праспяваў усяго одну хвіліну ды сціхнуў. Юсій пачуваўся вельмі кепска. Ён пайшоў укуратнік такі засмучаны, што нават забыўся загнаць туды ўсіх курн н ифіндус адначасова вылезлі са сваіх схованк. Тумаеш, на сёння ўсё запытаўся фіндус. Здаецца, что так адказаў Пэцн. Відаць яму цяжка было вось так кукар рэть. Але ён жа не мусіў спяваць усе гэтыя пять хвілін. Заўтра пайду, растлумачу яму і ну. Сходи, калі ласка. Скажы яму, няхай сам кінецца ў суп Назаўтра сітуацыя не палепшылася, Хаця пэцан і пакрасіў пеўню спяваць трохі цішэй ды карацей. Што гадзіну Юсі пачынаў сваё пранізлівае гучнае кукарэку, якое разносілася па ўсім наваколніку. Можа, не так доўга, як раней, але фіндус усё адно быў незадаволены. Фіндусу страшэнна надакучыў гэтый певеень. Ён быў упэўнены, што Юсі ўсё сапсаваў. Усе круціліся вакол яго цэлы дзень. Калі раптам певень пераставаў спяваць, пэцан адразу ж бег укуратнік праверыць, ці ўсё там у парадку і ціе не здарылася чаго. Адной чы стары нават пайшоў ды выкапаў для Юсі чарвяка, бо спалохаўся, што ён захварэў. Хаця певень просто не спяваў некалькі хвілін. Для фінддуса пэцан ніколі не капаў чарвякоў. У той жа вечарфіндус вырашыў пайсці ды паразмаўляць пеўнем. Фндус намаляваў розных калякаў на аркушы паерыы, каб было падобна на тое, як піша пэцан. Потым ён пайшоўдаюся ўкуратнік. Певень сядзеў на жордаццы разам з курамі. «Э, У мяне істст от пэццана, — сказаўфіндус сур'ёзным голасам. У яго разбалелася галава ад кука рэкання. Таму ён мне напісаў на гэтым аркушы, што я мушу перадаць. Фндус разгарнуў ліст прачытаў пачынаючы ад сённям пеўню горлопам дазваляецца спяваць одну хвіліну раніцай і одну хвіліну ўвечары. Інакш суп узнялося нездаволе квахтанне пратэставалі, а певень зусім засмуціўся Ён ніколі раней не чуў, каб пеўні Спявалі толькі два разы на дзень, гэта было просто не па-пвеньску, але фіндус не здаваўся, і юсі абяцаў паспрабаваць. На наступны дзень стаў самым цяжкім у жыцці юсі. Раніцай певеньку карэккаў просто цудоўна, высокадыгучна, нібы лятучы будільнік. <клевлянна> А прачыналіся ўсе нават у суседняй вёсцы. Потым стала цяжэй. Ужо праз гадзіну пеўню зноў захацелася праспяваць, ды так што немагчыма было цярпець, але ён адважыўся выдавіць сябе толькі нейкі варты жалю піск. Бедны Юсій цэлы дзень бадзяўся па садзе і думаў толькі пра тое, каб не заспяваць. Уры были незадаволеныя тым что певень недзе падзяецца замест таго каб пра іх клапаціцца пцца ніяк не мог зразумець что здарылася юсі мог бы і спяваць і трошачки больш было прыемна але ж я не магу яму увесь час загадваць подумаў пэцн ды да нічога не сказа спачатку фіндус быў вельмі задаволены але пазней пад вечар калі ён убачыў як змагаецца з сабою ды пакутаю юсі и Яму стала шкада пеўня. Коціка пачало грысці сумленне, што ён падмануў беднага Юсі, і ён ужо было падумаў расказаць пеўню, што гэта ён сам напісаў той дурны ліст, але фіндус не наважыўся прызнацца. Увечары ўсе зноў пачулі спеў Юсі, Моцны, Прыгожы голас лунаў над хутарам Куры ў захапленні глядзелі на свайго героя, шчаслівыя, што ён да іх вярнуўся. Файна спяваре падумаў пцан. Нават фіндус згадзіўся, што гэтым разам у Юсе атрымалася больш-менш добра. Асабліва коціку спадабалася, што певень скончыў спяваць пасля трохкукарэку, а потым стала вельмі ціха Наступным ранкам певень не спяваў. Калі пэцн зайшоў укуратнік са сняданкам, Усе куры раўлі утрымчаі. Певень знік. Ён не вытрымаў гэтага здзека Ён не мог стрымлівацца не спяваць, Ккі ён хоча, Ён ышщоў Усхліпвала ціна фіна. Я зенік пераляцеў цераз плот А і ён так добра лятае. Ён таленавіты нашусі, ніколі не ўбач, ніколі не ўбач, мы будзем така. Але ўсё ж так ён з намі развітаўся пцн быў агаломшаны але як жа ён будзе цяпер зусім адзін мы маглі б з ім пагутарыць усё абмеркаваць ён дас рады сказала гюльфія пеў не маюць гонар яны нічога не абмяркоўваюць пэтсен выбег з скуратніка але але а калі яго схопіць ліс ястрап, ці калі ён памрэз голадуву? І голас пэцца назнік у лесе. Старога не было цэлую гадзіну, Ён шукаў паўсюль, але так і не ўбачыў, не пачуў свайго пеўня. Фіндусу было вельмі сорамна. Урэшце рэшт, менавіта гэтага ён і хацеў, Але адна справа хацець, а іншае, калі твоё жаданне спраўджваецца. Цяпер, калі Юсі знік, кооцік перадумаў. ўсё я! — прамармытаў фіндус да распавёў старому праліст. Пэтцн поглядзеў на яго вельмі сур'ёзна. « Ты вельмі непрыхожа паводзіў сябе. і табе мусіць быць сорамна спадзяюся ты сапраўды шкадуеш пра тое что здарылася я, я не дума что уляціць сказаў фіндус шкадаючы з усёймоцы яшчэется я не ўупэўнены отказаў песц але будем спадзявацца ваколу Зноў стала вельмі ціха. Пэцан задуменна паглядзеў на курэй, якія ўжо крыху павесяллелі. быыццам бы яны ўжо думалі пра штосьці зусім іншае. Мне здаецца что неўзабаве у нас у курратніку з'явятся новые гуки сказал пэц калі нам чакать кураня так отказала София фея и у мяне ход дала а за ёй весела заквахта астатні буду кураня Калі з'явятся куранняткі ты мусіш быць вельмі асцярожны з імі фіндус с сказал Пцн котику Будеш іх абаранять Калі раптам прыйдзе які кот ды захоча іх з'есціфіндус адчуў, что сапраўды готовы сядзець каля курратніка ад відна да відна Ты пільняваць куранятки Tokiu si bampumpu semua